што, хлопцы, што у вас адбываецца ў жыцці наогул? Мы даўно не збіраліся ўжо. Міхась, пачакай, ты заўсёды паспееш сказаць. Я скажу. Дзякуй. Пра вашу працягвай. Блин, ну, на мяне Еўросаюз увёў санкцыі. Вау. А што адбылося, Міхась? Ну, у меня скончылася карта пабыту. Я чакаю на новую карту пабыту. Я не ведаю, якая логіка, але калі ты беларус у Польшы без карты пабыту, то Еўрапейскі Саюз лічыць, што ты вінаваты ў вайне ва Ўкраіне. Я неяк так гэта працуе. А ты не вінаваты. З таго, што я ведаю пра сябе, то хіба не. Ну, карацей, мой банк абмежаваў мне доступ да маёй карткі. Я цяпер не магу сябрам грошы пазычаць. Ну, гэта круто. Ну, я раней не пазычаў, але раней прыходзілася нешта прыдумляць. А зараз мне хтосьці піша: Міхась, 100 злотых да панядзелку. Я такі, блин, ідрак. Санкцыі. Урсула фон дер Ляйен гэтага не хоча. У мяне што адбылося? Я думаю увесці санкцыі супраць сваёй жонкі. Таму што яна сёння вельмі балюча пажартавала. Я папрасіў яе папрасаваць маю цішотку. Сёння яна прасуе маю цішотку і такая: о, а у цябе памер не М, у цябе памер Л? L, кажа. Тут літера L. Я кажу: так, таму што я large. І яна кажа: а я думала, тому што ты лох. Яна думала, раней ты быў мох. Тут была бы идеальная подвязка. Давайте на эту сцену запросим человека, якога таксама цішотка Л, тому што ён лявон. Ну так. Але Міхай жа сказаў, магла б быць такая подводка, але і няма. Я яшчэ успомню один момент. До нас прыходзіла Святлана Тихановская. Я хочу рассказать один момент. И, ну, яна там паміж сустрэчамі там з каралём Іспаніі, каралём Польшы, прэм'ер-міністрам Канады. Яна заходзіць сюды, і мы ёй там расказваем, што ў нас ёсць. І Паша кажа: у нас вось ёсць праграма «Нізкія умы». І яна кажа: что, низкий и умный? И Паша кажа: о, а я вышэйшы за відрака. Так, было такое. Ну и вось, яна пайшла пасля этого. Мабыць, что-нибудь новое у вас здарылася? У кого-нибудь? Карту побыта атрымалі. Так, что там? Что так? Я пляскаць не буду. Як вас зовут? Вячеслав. Гэта як па-беларуску? Па-беларуску гэта Станіслав. Станіслав. І як доўга чакалі? З июля прошло. З ліпеня прошлого года. Так, не так шмат. Ого. Не так шмат, гэта ўвогуле не чакалі, можна сказаць. Ну, больш чым паўгода. Гэта не тэрмін. То бок чакання не дастала, так? А у вас як? Ну, пачакайце. Мы выходзілі, не пляскалі, а тут... А у вас як, міжнародная абарона ці што? Праца. А, па працы. А, ну гэта... Ну, звычайна, гэта нікому не цікава. О, так, што такое? Карта палякаў? Таму што ён не паляк. Так, а вот твой дед. Ну, давай даведаемся. Так. Хто твой дед, Міхась? Нябожчык. То бок па караням нябожчыка можна недзе атрымаць. Беларус у меня дед. Як гэта атрымаўся, што тебе толькі адзін дед? Ну, адзін з дзядоў беларус. А, адзін з дзядоў. А іншы? Украінскі жыт. А чаму жыта не габрэй, ты сказаў?
У беларускай мове нармальна казаць жыд. Гэта просто беларусы, які... Калі ты антысеміт, так? На гэтай сцэне Наш сённяшні суразмоўца. так, легенда беларускага року і легенда ўвогуле Беларусі Лявон Вольскі. Вітаю всіх. Ну, прыемна бачыць ваши твары, што вас так шмат. Бо вчора мы ігралі онлайн-канцэрт, і там былі толькі камеры. То сёння пацікавей. Больш звыкла. Вы глядзелі? Супер. Вы камера? Ну, мы адчувалі вашу прысутнасць праз гэтыя все. Як прайшло учора? Ну, не кепска, все добра. А вы можете паглядзець, там ёсць запіс. Але ж вы размаўлялі пра карты паляка, здаецца? Так, так. Каб можна памыліцца і сказаць парта каляка. Это непажаданна это рабіць. Ну, у мяне няма. У вас няма. А у вас якія дакументы? Ну, мы тут пачалі ўжо пра дакументы размаўляць. Дзе мой аусвайс? Ну, ведаеце, у Беларусі любы ж практычна можна зрабіць карту паляка. Мог зрабіць. Мог, раней. Бо там былі всякие такія цёмныя канторы, якія займаліся просто... Адзін мой сябр, он просто зрабіў без ніякіх каранёў, зрабіў сабе, да і все. Імя якого прозвішча? Ну, цяпер Гжегаш Бжэнжышыкевіч. Вось. Ну, і хтосьці са сваякоў, там, калісьці, дзядуля, там, ці хто калісьці, ці пра дзядуля жыў на тэрыторыі, там, дзесьці там на Валожыншчыне, там, ці яшчэ дзе-небудзь там, хадзіў у касцюм, уже паляк тады. Ну, я адмыслова не рабіў гэта. Потому что калі ты робіш карту паляка, трэба сказаць, што я з гэтага моманту раблюся часткаю польскага народу. А я ж так, я публічная асоба, і потым мне Так сорамна накрыецца кар'ера просто. Я таксама так разважаю, але зрабіў. Ну вось, тыповая сітуацыя беларуская. Можна я хацеў... Што, прабач? Тому у тебя в Инстаграме столько подписчиков. Так, вы больше не гутарыце. Гэта у нас гледачы на самой справе, якія выйгралі гэтыя квіткі. Гэта у мінулым разе вось... Бачыце, выйгралі адразу чорны спіс. Так. Выйгралі ніякай удзячнасці сядзяць. Сумны лёс. Сумны лёс. На самой справе вось хочу сказаць, трэба сказаць, дзякуй вам вялікі, што вы прыйшлі да нас, таму што мы на самой справе ніколі не хваляваліся перад падрыхтоўкай да гутарак, і толькі вось вы калі сказалі прыйдзеце, мы такі, бля. Ну, у тым сэнсе, што Дословна хвалявацца пачалі. Ну, тое самае датычыць і мяне. Бо я прызвычаюся, выходзіш з гітарай і паміж песнямі нешта такое гаворыш. Ну, людзі бывае смеюцца, бывае не, бывае ты сур'ёзныя рэчы гаворыш, ну, нават занадта сур'ёзныя. Бывае і смешныя нейкія, там, вясёлыя. Ну, а тут без ніякай гітары просто трэба сядзець і нешта плявузгаць. Да. Ну, вось так і жывем. Нейк оно ідзе. Але я хочу заўважыць, што Паша не казаў бля, Паша казаў курва. Асіміляцыя. Ну, гэта патрабаванне польскіх уладаў. Я ва ўжондзе здаў бля, і мне далі курву. Ну, а калі няма парты каляка, тады можна і... Ну, можна. Я хацеў тут на пачатку зрабіць такое прызнанне для вас, Левон Артурович. Непрыемна для мяне. Ну, я не ведаю. Справа ў тым, што калі мне было 10 год, гэта быў 2000 год, гэта першы мой канцэрт в жыцці, які быў увогуле, на якім я прысутнічаў. Гэта быў акурат ваш канцэрт гурта НРМ. Вось гэта была прэзентацыя, здаецца, 3 чарапах. Гэта было ў Брэсце, ДК прафсаюзаў. Пашанцавала, у мяне былі Іванушкі.
Але так само 3 чарапахи презентовали. Я вам хотел подяковать, или при этом хотел выбачиться, потому что, ну, был такие... Заснул. Так. Меня сестра взяла с собой, мне было 10 год. Не тому, что концерт был дрянный. Ага. Концерт был добрый, как мне передали позднее. Я заснул. Есть такий горшок. Ну, нормально, значит, ну... Дитё нормально выспалось. Я не лечу, что это горшок. А концерт, это я памятаю, там было такое, называлось «Подороже на озеро Трох Черепахов». Там были такие серыя цэлага канцэрту. Это был першы тур по Беларусі. Частку тура мы нават ездили на рэйсавых аўтобусах. Там з бабкамі, там з усімі. Там. Гітары там кудысьці там запіхвалі. Ну, першы тур. Гэта як мы цяпер. Ну і мы цяпер так само. Усе мы цяпер так. Добра, мы пачалі размаўляць ужо пра канцэрт, і я мяркую, што ўжо дышоў час нагадаць пра тэму, што ў нас заўсёды ёсць тэма, на якую мы заўсёды размаўляем з нашым госцем. І сёння мы вырашылі пагутарыць пра творчасць. Увогуле. Цалкам. Агулам. Ну, тое самае, што сёння мы вырашылі пагутарыць пра жыццё. О, як класна. Я шчыра думаў, што мы сёння будзем гутарыць пра творчасць Левона Артуровича, таму я пераслухаў усе альбомы. Это была нелёгкая праца. Но мы сёння з Дракам абмяркоўвалі, ці добрая гэта тэма будзе, таму што мы разумеем, што шмат журналістаў заўсёды з вамі размаўляюць менавіта пра творчасць, мне здаецца, так? Не. Не? Пра асабістае жыццё і навогул як справы. О, а як справы у вас? Пра жыццё. Ну нічога, вось учора адыгралі онлайн-канцэрт. Все нормально перад камерай. Я ўжо распавядаў. Еўросоюз не вёў на вас санкцыі? Пакуль што не, але ўсё наперадзе. Чакаем. А у вас такія праблемы з этой... У мяне лепш грошы не пазычаць, я просто не могу Я не збіраўся. Ну, на всякий выпадок, ну, ладно. Ну, а мне, здаецца, цікава, заходзіш у гіпермаркет, там, ці ў краму, і спрабуй, ну, так сам ж цікава, вынік. Вот ты даеш карту, а не прайшло. Такі адреналін. Ну, это такая страстка для организма. А ты... А што з карткай мужа? А, вы не ведаеце, ці прыйшло штосьці? Это муж не ведае, напэўна. Што знялося і колькі? Левон Артурович, калі вам не падабаецца гутарыць з гледачамі, не гутарыць. Яна тут не галоўная. Не, мне падабаецца, я люблю. Цікава. А, пра творчасць. Пра творчасць, так. так. Увогуле пра творчасць, не пра маё, а так. Увогуле, пра вашу. Таксама творчасць зараз тут адбываецца сеанс творчасці. Так, менавіта. Пра творчасць у жыцці кожнага чалавека. У якой удзельнічаем і мы, і нашы шаноўныя гледачы і слухачы. Ну, это сеанс творчасці, самы натуральны. Так, канешне, канешне. Што ты хацеў сказаць? А вось як лічыце, вось творчы чалавек, гэта штосьці паміж Богам і чалавекам звыклым? Яны розныя такія бываюць. Эти творчыя бываюць бліжэй да... Хтосьці бліжэй да Бога, бываюць і да свінні бліжэй такія. Фаміліі. Давайте інакш, мы будзем пералічаць творчых асоб, а вы будете казаць бліжэй да Бога ці... О, добрый челлендж. Бліжэй да... Ну, давайте пералічваць. Я адразу бачу, гэта тик-ток. Это уже поліграф нейкі. Ганна Сілук. Ну, тут, мне здаецца, пра творчасць не сильно вядзецца. А пра свінню? Ну, пра свінню там заўсёды свіння блізка, таму што это же агратворчасць, там ёсць некаторыя. І свіння заўсёды прысутнічае там на стале, не там ці... Ну так. А, на стале шпіц.
Дарэчы, вельмі добрая назва для гэтага жанра, гэта аграпоп, тое, што яны робяць. Ну, поп гэта занадта гучна, аграэстрада, хутчэй. Аграэстрада, Вот так. так. Потому что это эстрада, ну, традыцыйны жанр для дзяржавы, это эстрадны, а не поп. Поп-музыка это занадта. Это все ж таки там нейкія такія выканаўцы парадаксальныя могуць быць. Ну так, так. А эстрада заўсёды прадказальна. Выйшаў, спеў то, што трэба, і пайшоў. Мгм. Ну, аграпоп, згоден. гэта таксама можа быць, ну, просто вясковы святар праваслаўны. Ну, поп это так. бліжэй да Бога, так. Так. Эстрада бліжэй да свінні, конечно, потому что... А вось Дорофеева. Дорофеева наш там заседае нет, она уже як небажыхар. Ну то быў Яна ўжо Наша- палітык больш. Яна ж уже больш амаль не займаецца. А я не ведаю, сапраўды палітык, яна палітыкай Ну, она ж займаецца. там заседае уже які уже кадэнцыю в этом. Ірына, так? Ірына Дорофеева. Так. Так, так. Ірына Дорофеева, я памятаю. Бо слухаеш, тому і памятаєш. Я памятаю, што на кожным дне горада яна была. І не, я памятаю, што ў яе было такая акцыя, што она на камбайнах на нейкіх грузавіках у палях спявала. Для таго, каб Падымалася. і можа быць у кароўніках. Ну, я не ведаю, я такой інфармацыі не бачу, но хутчэй за ўсё ў кароўніках таксама, каб надоі павышаліся, то яна магла б, безумоўна, сваю пазітыўную песню там праспяваць. Не, ну я хацеў спытаць вас, надоі павялічвае яна як? То бок яна спявае... Ну, яна яе- спявае матывацыйную песню. Там, што, і напрыклад, яе дуэт? нейкую, я не ведаю, одну я чуў, но, можа, это і не яна спявала. Такая песня была парадаксальна «Бела-белая Русь». Я памятаю яе. Вось, это хіт, значыцца. Калі я памятаю, і вы памятаеце, это Ну, уже... вы не... І мне вось было цікава, хто пісаў словы, таму што розна бывае чорна-белае, там бел-чырвона-белае, а гэта Русь бела-белая. Бела-бела, вельмі белая То Русь. яна расістка такая некая. уже бель там, што просто... Любимая песня и драка. Вось, ну і ось такімі хітамі она, безумоўна, могла Падымаць на падняць ураджай на дой і... Мне здаецца, гэта працавала так. Вось яна пачынае спяваць пры каровах, і каровы такія, бля, трэба бегчы. Але з малаком складана, трэба скідваць малако. І яны пачыналі скідваць усё малако. А з бульвай тое самае. Так. Трэба хутчэй выгадавацца і... Каб нас сабралі з гэтага поля. У меня есть пытанне да вас да ўсіх. Так, Пра творчасць. давай. Ці адказны творчы чалавек за тое, што кажа? Ну, напрыклад, творчы чалавек штосьці прыдумаў, а іншыя людзі там, напрыклад, хтосьці прачытаў твор і загубіў сябе, напрыклад. Такое таксама было. Бывае такое. Ці прачытаў і забіў нейкага другого іншага чалавека? Добрае пытанне. Ну, а тут адкажыце на яго. Вы зразумелі, як гуляць у гэтай гульні. Мне здаецца, што то, як успрымаецца твор, гэта адказнасць гледача, слухача, чытача. Мне так здаецца. То бок Гітлер невінны таксама за тое, што казаў. Таму што гэта Калі- як людзі Ну, якія ўспрымалі. акварэлькі прыгожыя былі. Акварэлі. Ну, я пра іх і кажу толькі. Ты ведаеш, што ён не толькі мастаком быў? Ён што? Не толькі мастаком быў. Вось, як І яшчэ пісьменнікам. Гэта правда. Вельмі добрыя раманы пісаў. Так. Пра жыццё. І смерць. І барацьбу. Вельмі творчы чалавек. Не адняць. А мы даведаліся, што вы таксама і мастак. Дарэчы, І пісьменнік. І пісьменнік, так, і пісьменнік. Кніга... Што ты ж за шмат супадзення? Я прачытаў, называецца «Міларусь». Так. Міларусь. Мила. Ну, нешта такое. Так, Міларусь. Я згадаў, што у Левона Артуровича ёсць яшчэ альтер-эго было, якое было, здаецца, канцлер. Ну, гэта даўно было. але ўсё ж было. А што, сапраўды было такое альтер-эго? Мы на нейкі Распавядзіце. коўскі шлях выйшлі.
А распавядзіце, што было? Што за Ну, мянушка была у мяне такая ў юнацтве, канцлер. А з чым звязаная была? Ды не памятаю. Нядаўна глядзеў фільм «Нюрнберг», дарэчы. А я Брэслаў. Серыял такі. А ёсць такі? Так, ёсць такі серыял паводле дэтэктыва польскага такого аўтара, вядомага. Забыўся, як яго завуць. Вось, і знялі польскі Дысней зняў. Вельмі добра знята, рэкамендую. Все адбываецца ў горадзе Брэслаў, 33-й, здаецца, год. Ну... Добра вы сышлі са слізкай сцежкі. Яшчэ не до конца. Наступнае. Так. Мы так і не знайшлі адказу на пытанне. Ці адказны там. Я лічу, што ніякай адказнасці наогул у творчасці ні за што не мусіць быць. Вось. Выціраць пасля трэба было. Так, я з вами згоден. Я лічу, што калі ты думаеш пра адказнасць, то ты такі з'яўляецца прывід унутранага цэнзара тады. Ну так. І тады ты, так, это нельга, пра это лепей не, то дзеці могуць прачытаць. Ну і все. А вось такое тады пытанне. А як ставіцца да творчых людзей, якія займаюцца толькі тым, што запыт гледача абслугоўваюць? Ну, як да адгалінавання творчых людзей нейкіх. Як? Як да пэўнага адгалінавання творчых людзей. Прикольно. Ну, а чаго? То бок не будзем абразіць, як неяк. А яны бліжэй да свіней ці да Бога? Ну, недзе там пасярэдзіне, думаю. О, это каля людзей. Ну, слухайце, так, дакладна. Ну, а чаго кепскага ў людзях, якія выконваюць патрабаванні публікі, жаданні публікі? Горш бывае, калі людзі думаюць, што публіка хоча таго, што яны зараз наваяюць, а публіка такого не зусім хоча. І публіцы тады падсоўваюць нейкі там блатняк пад назвай шансон, што тыпу яна гэта любіць, а яна думае, што я ж павінна это любіць тады, да? А, ну тады я люблю гэта. Ну, такое заганнае кола атрымліваецца. А калі просто ты сапраўды адчуваеш запатрабаванне публікі, то чаго, ну і там які-нибудь Майкл Джексон там, ну і лепіш песні, папулярныя, якія публік. Але ён такі унікум у сваім, то бок ён не тое, што паўтараў астатніх папулярных людзей, а стварыў нешта сваё. Але лепей за ўсіх, не? Ну, калі мы будзем размаўляць пра поп-музыку, яна і ёсць папулярная музыка. Што людзі ствараюць прадукт, які падабаецца людзям. Можа быць, ён не вельмі такіх высокіх якасцяў, але нічога кепскага в этом я не бачу. Добра. А ось Макс Корж. Макс Корж, новы, давайте так. Калі б мы зараз збіралі гурт Крамбабуля. Супер гурт. Макс Корж уваходзіў бы ў склад? Макс Крамбабуль і так будзе 25-го іграць. 25-го прыходзьце, 25-го... Сакавіка? Сакавіка. 25-го Сакавіка Крамбабуля, абавязкова прыходзьце. І ніякага Макса Коржа. Без Макса Коржа. А яму на яго санкцыі ввялі, калі не ведаеш. Там пасля таго канцэрту ўсё, больш няма Макса Коржа. У Польшы, але ён усё роўна будзе ў Нямецчыне. У Румыніі? Ну, больш ніякай Польшы. Ніякага Макса Коржа ў Польшы, вось так, правильно. Парадоксы. Парадокс. Вось. А 25-го Сакавіка прыходзьце, Крамбабуля. Так. Але я супраць Макса Коржа нічого абсалютна не маю. Мне здаецца, што ў сваёй нішы ты выдатны артыст. Лявон Артурович, мы спрабуем тут скандалы знайсці. Ну так не атрымаецца, так праглядаў не атрымаецца. Як толькі нейкі скандал знаходзіцца, адразу вырызаць трэба, вы ж бачыце. Ну так, добра, правильно. А як вы лічыце, ось у тым, што адбылося падчас яго канцэрту ў Варшаве, ёсць яго адказнасць? О, крутое пытанне. Якая ягоная адказнасць можа быць? Ён што казаў, граміць арэну? Ну, ён выхоўваў такіх гледачоў. Яны самі выхавалі. Не, дарэчы, вы, напэўна, не слухалі Макса Коржа. Там ёсць трэк «Разнесём, стадік разнесём».
Якраз гэты трек не знаёмы. Ёсць на самой справе? На самой справе. Але яны ж там не разносілі стадзік. Яны там спрабавалі пранесці нейкую траву, здаецца, штось такое. Так, а ёсць такая кампазіцыя. Пранесем траву. Да. Тады гэта геніальны выканаўца. Да, есть еще песня «Прыгнем» з этих сидячих месцаў на Так, Танцпол і гэта 3 розныя песні. Мне мой барбер распавядаў гісторыю. Ён быў на гэтым канцэрце, ён быў сярод тых, хто прыгаў акурат скотчам. І яго схапілі і там... І расстралялі. Так, амаль што. Яго схапілі, ён ноч правёў у паліцэйскім пастарунку, і ён распавёў, як яго адпусцілі. І не было ў яго падушкі там, і ўсё. Ён распавёў лайфхак, як яго адпусцілі. Ён, карацей, папрасіў свайго сябра, ён яму скінуў па тэлеграму квіток, вось, на танцпол. І ён паказаў паліцэйскім квіток, кажа, вось, у меня ёсць квіток. Ну, типа, я павінен быў быць на танцполе. Яго паліцэйскі запыталі, а чаму ты прыгаў туды з балконаў? Ён кажа, ну я просто бачу, што іншыя людзі прыгалі. Я вырашыў ім сказаць, што так рабіць нельга. Выпадкам таксама прыгнуў, скочу. І гэта пракаціла, блін. Так. Сядзіце ў хаце. Не прыходзьце. Не прыходзьце, слухайцеся маці. Насіце шапку, так, чысціце зубы. Так, пытанне Піце яшчэ. мінералку. Вельми подобается песня «Земля». Можете рассказать? Можете Заспяваць. спець. Я сёння не спяваю, учора спяваў. Рассказать, как была написана. Як была напісана песня «Земля». Я дасканала памятаю, як яна была напісана. Быў такі гурт «Мроя», гэта быў канец 80-х гадоў. У нас не было атэстацыі, тады ў Беларусі трэба было абавязкова мець атэстацыю гурту, які ездзіць там з канцэртамі. Ну, але і без атэстацыі наш менеджер тады ўжо мелі. Мы патэлефанаваў у Быхаў, не ведаю, з якой нагоды, у Дом культуры і запытаўся у дырэктара, можна мы з Мрояй, гурт «Мроя» быў такі, прыедзем да вас? І дырэктар сказаў, ну вы папулярны, я чуў, так. Нейкі нават кліпы былі там саматужныя па тэлевізіі круціліся. Я рок-музыкант, нешта такое. Вось, і дырэктар сказаў, ну а як мы будзем дзеліць тады выручку? Я так, ну 50 на 50, а едьце, да, ну. Ну і мы прыехалі, нейкімі цягнікамі мы дабіраліся, прыехалі в гэты Быхаў, засяліліся ў гатэль, адыгралі гэты канцэрт. Я памятаю, што паехалі назад, ну такія былі страшна стомленыя. А на завтра быў дзень горада ў Менску, і трэба было ісці на дзень гораду. І я так стомлена праваляўся, з раніцы падумаў, ну трэба ісці. І тут мне пачалі прыходзіць радкі, і я вот просто не падымаючыся з ложка, такі весь паўсонны, напісаў тэкст і музыку адразу да этой песні, і так яна ўзнікла. Ось, прабачце, вас такое пытанне вам задавалі журналісты ўжо? Про песню Не. «Земля»? Про песню «Земля». Не, ну я просто памятаю, як То бок яна гэта ўзнікла. эксклюзіўная інфармацыя. Так, дзіўна, што задалі гэтае пытанне, таму што некаторыя песні я не памятаю, як узніклі. Просто нешта там прыйшло да галавы. А тут я памятаю менавіта гэты ланцуг, гэты Быхаў, гэту вандроўку туды, вяртанне назад. І што акурат я потым назаўтра на рэпетыцыю я ўжо прынес гатовую гэтую песню. Клас. Тому часцяком адбываецца, што надыходзіць натхненне і штосьці з'яўляецца. Ці ёсць нейкія песні, якія напісаныя вось так за сталом, у У меня есть студыі? пытанне, а як узнікла... А у меня было пытанне. Ці бывае у вас такое, Лявон, што вас не заўважаюць? Мне падабаецца гэта. Мне нават падабаецца, калі не заўважаюць. Вось, мне таксама. Якое пытанне, Міхась? Ну, я хотел запытацца, як вы придумали песню «Хочаш піва» Крамбамбулі? Хацелася піва, Ну, што не мы...
Мы збіраліся на рэпетыцыі, і гітарыст гаворыць: давайте зробім песню «Хочаш піва». Я кажу: ну добра, я выконваю сацыяльны заказ. Я... Музыку мы писали разом, текст написал. Я, ну, хочешь пиво, так хочешь пиво. Замовили просто. Задоволены? На потребу публики. Паша, коли ласка. А, все. Я уже не памятаю, что... Не, ну бывает, что натхнение инспируется тем, что дедлайн, например, есть некий. Ці коли ты робишь музыку для кино, и там треба нейкая песня, яка была на певную тему. Ці для спектакля. Но это не значит, что это будет нечто такое кепское. Але это такое техничное натхнение приходит тебе, и ты просто сидишь за столом, пишешь. Ось розумію, мені здається, що... А бывает такое, что ты едешь в машине... Я пробачаюсь. Не, добре. Это моя роль в этом шоу сегодня. А бывает такое, что нечакано приходят некие радки из мелоды, и это так само вельми цікаво. Ну, бывает, что ты их про день потом прочитаешь, послухаешь, это то, что на диктофон, и обычно. Жартами бывает? Что бывает? Жартами так бывает? С жартами? Почитайте, послухайте, и просто не понял. Я не разумею питання. Так, нас... Не, Что-то уже... ну, бывает. Бывает. Так, нас... Что там? Питання до Леона. Зараз час штучного інтелекту, і питання таке. Да не, у мене є таке ж питання. Ці використовують? Так, ці використовують? Ну, добре, давай. Спробували ви на вайп-кодить пісню? Не, не спробовал. Вайп-кодить пісню. Ну, ти... Ну, що за питання? Я розумію природу этого питання. Так, давай. Чоловік довідався слова вайп-кодить і такі, треба укрутити неділю Так, до Вась, слова. а ты без вайп-кодинга спитайте... Я отказываю, я не спробовал вайп-кодить песню. Паспробуй спитати агулам, наприклад, про ці можна уживати штучний інтелект, використовувати при створенні... Мені не потрібна допомога. Я не зовсім дурний, ведаєш, Я поглядел... Ой, разбавляйте, классно. Я просто поглядел клип, один из запошних клипов «Коляда у Менского», мне здається, называется. Так это вы все вот этими руками плели. Это на самой справе руками зроблено? Ясно, безумовно. серйозно? Вы не жартуете? Ну я-то все жартую, ну что? Не, почекайте. Это руками зроблено? Не. Ну вы сейчас скажете, что клипы Крамбабулик — это не штучный интеллект. Не. Ну класс. Классный клип, дякую вам за «Коляду у Менского». Классный трек и такие менские. Ну, я хочу сказать... целый альбом «Эмигранты» есть. Я коли жил у Москве... Что? Сустречне питання. А не тяжко було жити у Москві? Вось, я слухав завсёды «Менский Минск» трек ваш, і такі, ой, я не був... І тобі подобалося про Мінськ, так? Так. Ну, гэта частка про Мінск, я Мінск ведаю. Я коли трапляв у Москву уже в свядомому зрості, мені завсёды хотілося... Ой, а чого ви не кажете? Не, ну... Был такий сумний, не сумний, а ганебний досвід, що Михалок запросив на, називався шоу «Белорусский Новый год» у Москве. І там треба, умовою було треба відгадувати уси, каб туди ці наклеїть. И для публики, и для виконавців. Ну, я відгадавав, у мене так слабо вони росли, но тим не менее. Это був, здається, 12-й год, нечто такое. А потім яшчэ быў досвід такі з Крамбабулей, аднаго разу нас запросили туди сыграць корпоратив в Москву. Ну, і це яшчэ было прикольно. Это было так само до 14-го года, безумовно. Безумовно. Ось, так. А мы грали недзе корпоратив у Беларусі, як высветлілася, эта фірма, это была філія фірмы нямецкай нейкай. Галоўны офіс у Москве знаходзіўся. І гэтыя прадстаўнікі былі на карпаратыве у Менску, у Беларусі. Яны сказалі, вот мы хочам, каб у Москве таксама яны згралі у нас на карпаратыве. Ну, такой прафанацыі я не бачыў нідзе і ніколі. Там не было перад кім іграць просто. Бо ўсе настолькі самаўшаноўваліся напоямі, что яны, ну, было відаць, што яны у стане аўтапілоту просто людзі знаходзяцца. Мы запыталіся в адміністрацыі івент-агенцыі, мы запыталіся, можа, скароцім да паўгадзіны? Мы толькі за.
І Скажите, вось мы ехалі туды на машыне на бусе одно слово каб на паўгадзіны выйсці там перад гэтымі зомбі сыграць і паехаць назад. а вот То я адразу могу сказать, что у Беларусі такой ситуации просто это немагчыма сабе уявіць, каб так было. Калі людзі заплацілі, яны будуць слухаць. Так, Мы ведаем так. гэта. І ніколі не сунецца нічого на 2 гадзіны, ну максімум там на гадзіну. Ну, так. Ну і сама Москва ўразіла той раён, дзе это все адбывалася. Там такое хрушчоўкі, нейкі такі асфальт. Хрушчоў потом раз і такая нейкая сцена плачу, такі дом велізарны без гаўбцоў. Дзікаватае ўражанне, шчыра кажучы. Ну, не разумею, які Дарак там жыў. Ёсць у нас Ну, такі вялікі горад, свой вайб, я не ведаю. магчымасці. Ну. А ў Нью-Йорку трэба мову ведаць. Ну, такі ж. У Нью-Йорку гэта ўвогуле не галоўнае перашкоджанне жыць. Мову не ведаеш, калі. Ну, хаця. Там Брайтон-Біч, там усе ўжо на таджыкскай мове размаўляюць, узбекскай. Ну, на самой справе. Гэта хіба Нью-Йорк, Брайтон-Біч. А што, не? Гэта самае сэрца Нью-Йорку. Да якога ехаць 2 гадзіны трэба на метро? Блин, ну я не был на самой справе. Я только в Москве. Так спадабалася, што не хацелася ехаць больш нікуды. А вось запрашэнне на карпаратыў нямецкай фірмы неяк звязана з мянушкай канцлер. Я не ўдзельнічаў у перамовах з нямецкай фірмы. Ну, увогуле, творчасць, гэта, ведаеце, такое, гэта, можна сказаць, падарак Бога чалавеку займацца. Ну, я не ведаю, што... Быццам справа ад мяне Познер сёння. А вось Бог. У меня серьезное питание до Левона Артуровича. Ось творчі люди. Ну, ми спитали там, як звертатися до вас. Нам сказали, Лявон. Ти такий, Лявон Артурович. Ну, ти запитував. Я запитував, я сказав, нам сказали, ти ліпей, чим ми. Ти, типа, поважаєш, а ми не поважаємо. А це ми поважаємо, тому що Давайте нам просто сказали... Артурович будет. Артурович, окей. Давайте как гаишники. Ну что, Артурович? Почему перевышаем? Мне так это соромно за то, что я заснул на концерте. Так что я спробую неяк... Ну, это было так давно. Ну, так, 26 годов тому. Ну, вы ж сходили у костел, там, ці ў церкву, пасля гэтага? Я пасля гэтага Паспавядались? гадоў 10 хадзіў у касцёл. Ну, вось. Пытанне. Ось творчі люди, часом у іх бываюць такая з'ява, як творчы крызіс. Ось ці сутыкаецеся вы з гэтым? Я думал, вы про алкоголизм, наркотики. Вось, А вы про творчы крызіс. Наступне питання. Так, зараз Творчий кризис бывае, творчий кризис. Калі сур'ёзнае пытанне, то сур'ёзны адказ бывае, і творчий кризис. Апошні быў у мяне ў раёне там 2000 до 10-го году, пару гадоў быў творчий кризис. Калі не пісалася. Як змагаецеся з гэтым? Змагаліся? З гэтым немагчыма змагацца, но прыходзіць і ўсё. Ну, я змагаўся так, што я запісаў альбом «Белое яблоне» Грому на беларускіх класычных паэтаў на вершы, бо сам не пісаліся ў мяне. Вось, дык я просто зрабіў такое дэкаратыўна-прыкладное мастацтва і зрабіў яшчэ «Крамабуля драбадзі-драбада», адаптаваў такім пост-панк-року традыцыйныя еўрапейскія песні розных народаў. Я чытаў пра драбадзі-драбада. Там гэта ж на якойсьці мове там штось значыць. Это нічога не значыць. Ну скажыце. Не, гэта нічога не значыць. Ну скажыце, я чытаў. Супакойся. Ну добра, пра наркотыкі. Вось туры па Беларусі. Дзе знайсці? Дзе знайсці? Ну, не таго персонажа выбралі. Ну добра, любімы топ-3 наркотыка
беларускай рок-пляцоўкі 90. Не таго персонажа выбралі. Я не па гэтых справах. Я не магу сказаць, што я ніколі не каштаваў там марыхуану, напрыклад. Мне не сильно падабаецца, таму я не практыкую. А былі хлопцы, ігралі са мной, яны пастаянна палілі. І я не магу сказаць, што нешта это кепска. Нормально, повалили траву, поиграли, все добро. Позитивные, все смеются. Ехали, коли у Польшу, то там есть такий мишка, шаша там такая, і абапал стоїть такий мішка з нейкай бочкой меду, напевно, там нейкі медведяняты. Вот яны спыняли бус перед этим мішкам, там закапывали. Так. Ну, потому что это видать, вот мишка, и под ним закапывали. Ориентир такие. Траву ехали далее, потом назад вертались и выкапывали из-под мишки. Ну, как не провозить, возьмешь, можно там на собачку нарваться, разумеется. А ёсць Ну, але сам я не практикую. Мы так само. Гэта правда. Это правда, мы не практикуем. Ну, это так сумно гучить, до речі. Сумно, Так нудно сумно, нейкі, ну. там, як нейкі там інженери нейкі просто собрались. Ёсць такое, Ну а ёсць. што это за знявага да інжынераў? Вельмі шмат інжынераў, Ну, наркаманаў. Я ведаю, шмат. Ну, правда. Усе Вы інжынеры бачили, наркаманы. что я такое сказал? Бібліятэку ў Менску бачили? Так. Ну, это архітектори наркомани зробили. Архітектор. Ну і там 10 так само У інженери. Менску шмат наркоманів наробили різні проєкти архітектурні. Так, давайте, топ-3. Топ-3. Бібліотека мені не так хвалювана там на виїзді з городу. Так. Вокзал. Вокзал. О, вокзал які? Московські? Да. Ну, Хватит, Нет, центральный, чыгуночный центральный вокзал. Ні, ну, тому Для що драка є- треба чигуначний. Є московський автовокзал. Я подумав про його. Ёсць, а Это я- еще робится, насколько я разумею, ще робиться только Москву. Що? Моско... Нема, уже нема. вже Там зна- побудували некую висотку Газпрому. А, сапраўды? Ой-ой-ой. Ну так само ось. У меня пытанне, а дзе конкретно гэты мішка знаходзіцца? Это каля Тэресполя там? Мишка, это когда едешь Волковыской трассой. На Бобровнике. Можна питання? Так. Можна. Ви сиділи, гляділи на дом Карича, щоб вам прийшло там, я не веду, яка ідея альбому, ось темат, який був би. На що? Там ви побачили? На дом Карича на Костричницькому. Гэта глядачка. Ну, я думаю, что-то так... Я думаю, нечто такое у таких стилях экстремальных треба было б трэш-метал. Я, коли Михась хоче, я можу реабілітувати його і розказати ще хорошу історію. Скажи ласка, вы померли на концерте? Я на його не пішла. І не збиралася. О, правильно. Подаровали квитки, подумал, ай, гучно занадто. Я просто набула гэтай кіткі для візы у Вільнюс. Була моя перша поїздка в Європу. Дякую вам за гэту. Ну, это довольно соромно, потому что А она вы сказала сходили, Вильнюс. на концерт сходили чи ні? Ну, ні. Чоловік за межою першиню був тоді. Ну, от мне цяжка. Неаднаразова мне, до речі, дзякавалі за тое, што сапраўды там была такая сітуацыя, што амбасада Літвы пайшла на сустрач і сказала, што хто купляе квіток, таму бясплатная віза. На самой справе? Так, так. Это Вау. было у якім там у 12-м годзе. І мы тройчы сабралі, это была прэзентацыя таго самага драбадзі-драбада, якой нічого не абазначае. Але нікога не было. Не, гэта... Былі 3 канцэрты ў клубе «Лофтас», там тысячнік, і яны былі цалкам, 3 вечары былі поўныя. Ну, 2 столькі не было. Мені ще є історія про гэты канцерт. Я там була. Ну, і людзі дзякавалі, ну, вас першы бачу, што сапраўды не пайшлі, бо нам казаў наш пракатчык... А вы патэлефануйце ў Літву, каб ёй скасавалі візу. Ну, уже, напэўна, тэрмін даўніны ўжо сышоў, я думаю. Мы не ведаем. Ну, я патэлефаную, конечно.
Вось, бо наш прокатчик говорит, такие люди идут в офис куплять квитки, что я сумняюсь, что они пойдут на концерт. Я говорю, ну поглядим. Но, тем не менее, все было классно. Так вы были на этом концерте? И как отбить поездку? На меня оформили машину. Першее моё авто, яке я бачила один день. О, якія падрабязнасці ўсплываюць. Было звязано з вашим концертом. Супер просто. Концерт я пришла. Дзякуй вам. А вы не ведаеце, нават казалі, што беларусы, мне такое казалі, што беларусы лепей за ўсіх размаўляюць на рускай мове. Ну что вы говорите? Ну, на самой справе так кажуць. Што? Это русские оказали? Не, мне, на самой справе люди так кажуць, што беларусы лепей за ўсіх размаўляюць на рускай мове. Ну так у нас такі досвед, конечно. Не, ну я про тое, што мы што зрабілі? Вось у нас ёсць свая мова, і мы такія, ну, наша мова ідэальная, так, беларуская. І нам завезлі рускую, каб мы яе выправілі. І зараз прыйшоў час, мы вяртаем ім, вось, навучыцца. Але ўжо беларускую забыліся. Палякі таксама кажуць, што мы лепей на польскай мове размаўляем. Ой, мне так кожны дзень кажуць. Ой, якая у вас мова польская. Спешайтесь. Так, я думаю, что... Так. Мне здаецца, беларусы пераацэньваюць крыху сябе. Что па-расейску так добра беларусы размаўляюць хіба? Ну, на самой справе. Ну, Так. вось, напрыклад, вось мы усе гукі правільна вымаўляем. Толькі так. націски неправильно ставим. Не, націскі таксама правільна. Мы Так. вось, напрыклад, гук, А вы ніколі не чулі говорить хазяева? Хозяева. хазяева, Альбо подошва? Мясной. подошва. Ну. Але беларусы гавораць хазяева, подошва. Не, гэта не беларусы. Я же вам кажу, беларусы правильно кажуць. А, да ясно, ясно. Потому что белорусов нема гаспадароў. Они сами по себе. Беларусы не говорят на калідоры. Ну не, я не ведаю. Калідор не говорить? Не, ну гэта вы з беларусізаванымі беларусамі размаўлялі. А якія ёсць такія рафінаваныя не беларусізаваныя? Дзе яны? Я штосьці не разумею. Не, ну вось ёсць такі гук «я». І мы усе словы з гукам «я» так дакладна вымаўляем. А яны «я» на «е» выпраўляюць заўсёды. Типу, мы кажем мясо, а яны меса? Так. Так, так. Так. А яшчэ па-расейску уже правильно казаць четверик. Як? Як? Четверг. Четверки? И я думаю, что позвоночник. Не? Вы бачите, до чого ми дійшли? Ми Левон Вольский нас сміємося. учить русской мове. Не, я просто розважаю. Таємнича російська мова цікава, як правильно, як неправильно. Правильно, як ми. А вот все, что яны кажут, неправильно. Дякую. А вось яшчэ, Левон, мне вельмі заўсёды падабаюцца ваши акуляры. Так. Жоўтыя акуляры. І ўжо шмат гадоў у жоўтых акулярах. Так. І гэта Там же шмат мікробаў назапасілася. Не, хацеў спытацца, гэта у вас шмат розных мадэляў гэтых жоўтых акуляраў? Так, шмат. Учора адны, дарэчы, пасля здымкаў раздушыў адзін з тэхнікаў. Я там паклаў их там побач. Что ж вы так неаккуратно поклали? И вы отчинили скрыню с окулярами? Так и было докладно. Я отчинил скрыню перед тем, как сюда ехать, надел инши и поехал. А можно я еще? Давайте, задавайте. Картель это так само был мой самый первый концерт. Это был НРМ у граффити. Когда у 20 тому это было. Я памятаю граффити. Был такой клуб. И там можно было. А по-российски ведаете, як казать? Граффити. Правильно. Я ведаю докладно, як по-російську кожне слово. Ну-ну. Там можно было писать пытания вам. Так. И там, вы отказывали. И мое вы не смогли прочитать. Вы засмеялись, это мне что перевели. Можно я вам зараз? Опа, давайте вас сюда у микрофон. Догнала простогоджі. Правильно. Як ви думаєте, хто переможе на виборах? Міленкевич або Лукашенко? Я думаю, Козулин.
зараз просто класно будзе про акуляр вы паразмаўлялі, я тады пыталася, вы там сидзелі, можа там у зялёнай камізэльцы, там нейкая жоўтая, там штосьці у вас там яшчэ было, я Там запыталася... шмат было канцэртаў у гэтым графіці. Карацей, хто ваш іміджмейкер? 20 год. Трымала ў сабе. Вы можете у пэўны час адказваць на пытанне? Ну, нешта жонка падказвае. Нешта сам дадумваю. Но я наговорю, что тое, што я сам дадумаю, это неправильно. Мне не падабаецца людзі, у якіх ёсць іміджмейкеры. То бок гэта ўжо не самабытныя, гэта не сапраўдныя гэтыя людзі. Мне падабаецца, калі людзі самі дрэнна адзяваюцца. І танна. І танна. Танна гэта галоўнае. Ну, ясно. Casual. А вось такое пытанне. Я даведаўся, што вы агучвалі на беларускую мову фільмы. І таксама даведаўся, што вы агучвалі, напрыклад, фільм «Піраты Карыбскага мора». Так. Але не выйшла. Не выйшла. Дисней не даў дазвол. Я некалькі, калі можна, ну, як вы гэта рабілі, там цытаты, да, могуць вы агучыце. По-беларуску выйшла. Недзе так і было. Не, а цікава гэта досвед агучваць кіно? Вельмі цікава, ты мусіш казаць голасам прыблізна як голас актора. Ну, Джонни Депп в этом выпадку. А вы Джонни Депп? Так, я Джека Воробья агучваў. І тут была такая праблема, што... Капітана Джека Воробья. Істотна. Вось, і... Тут праблема ў тым, што ангельская мова на карацейшая за беларускую, калі сказы браць. А ты, хто рабіў пераклад, яны яшчэ рабілі папраўку на той час, каб была такая маньерычная, это беларуская крыху старадаўняя мова, і там сказы былі такія, што трэба вот так вот казаць. Досыць цяжка было так. А чаму не выйшла? Дисней не даў згоды. На беларускі пераклад. Я дурны. Спачатку трэба было пабачыць згоду Диснея, а тады агучваць. І вы нават не, ну, там, напрыклад, у сеціва не кінулі? Я не ведаю, можа, дзе і ёсць, насамрэч. Піратка. Піратка піратаў. Беларуская мова гэта ўвогуле пірацкая. Так. Гэта не абразлівы жарт? Я не ведаю. А вы піратаў хочаце абразіць? Не. Нікога з Сомалі нема. А ці ёсць у вас хейтары, вось я хацеў спытацца? А ёсць ва ўсіх ёсць хейтары. Мне здаецца, што немагчыма хейціць Лявона Вольскага. Магчыма. Немагчыма. Не, ну шмат... Не, ну вельмі шмат каму не падабаецца просто факт майго існавання. Ну, не, ведаеце, вы... Спачатку хейцілі за тое, што заняў усе нішы, маладым не дае дарогі. Там, не, гэта пра Аллу Пугачову так казалі. Не, у вас такая, мне здаецца, такі вобраз, ну, для мяне такі вобраз, я не ведаю там дакладна, але такі вобраз вы як сувязь для людзей з беларускасцю, мне так здаецца. Ну, вось у меня так было, я так, калі жыў, я думаю, блин, хочацца пачуць беларускай мовы, і я пісаў Лявон Вольскі, шукаў трэкі нейкія, паслухаць вашыя трэкі, і мне здаецца, у шмат людзей, у шмат каго вось именно такі, ну, такі вось сімвал. Мне так здаецца. Мне таксама так здаецца. Ну, а хейтары ёсць все роўна. Якія? Ну, калі ты публічная асоба, яны неяк аўтаматычна з'яўляюцца. Ну, ім акуляры не падабаюцца, ці што? Камусьці акуляры таксама не падабаюцца. Да няма у вас хейтараў. Вам пішуць, што вам пішуць хейтары? Не, мне асабіста не пішуць хейтары. Ну, вось, а вось я... У мяне ёсць хейтары. Вам прачытаць, што яны мне пішуць? Я зараз прачытаю. Какое ты дно! Надеюсь, ты понял это после своего выступления. Каково теперь, когда тебя ненавидят огромное количество людей? Нравится? Бери пример с Лявона Вольского. Шкада, мне такое не приходит. Это я еще шукал без матов. Мне б сподобалось. Я буду досылать. Добре. Я спадзяюся.
Так. Так. Энергетика интеллигентная. На самом деле. А у вас? А у вас так само немає інтелігентності. Я это не говорю. Гэта люди. Ось, бачите, хейтери тут. Нет, это не... Она нам вот гроши платит, как представь. Почекайте, это критика, не? Это хейтерство. Критика. Это самокритика, я б так сказав. Ну, Я може бути. згоден з вами, я вас зрозумів. А ми не дослухали, мені здається, Треба там було шмат сказати, цікавого. треба ще. було сказати, я згодний з вами, я вас запомнив. Ні, я женщин не запам'ятаю. Творчі люди на такі. О, а я яшчэ гляджу каментарыі у вас под треками в Ютубе, і там вы адказваеце, што мы все, у наступным годзе мы ў Менску Так, святкуем. Вы усім так адказваеце? так. Гэта аптымізм ці гэта Минск Мазовецкий. Ясна аптымізм. аптымізм? Мне Каб падабаецца тут яшчэ і не было аптымізму. Дык зусім же ж можна ж тады звар'яцець. Я згоден з Трэба вами. наганяць на сябе штучны аптымізм наганяць. І дзяліцца з народам аптымізмам. Таму што калі яшчэ народу скажу, все гамонна. Не, ну вы Лепей сказали... не будзе, будзе толькі горш. Ну вы Ну і зараз што сказали тады? штучны аптымізм. Куды ты і- так завядзеш народны мас? Штучны аптымізм вы ўжо так ну нельга. Вы скажаце сапраўдна, ну то бок ну штучны сказали, яны ўжо больш не будуць верыць. Типа, праз 2 гады. Просто. Не, а я на свой справе веру, что Да я таксама веру. ну я верю. Ну, добре, і я. А у вас ёсць Ну хейт? не, ну калі казаць сур'ёзна. Слухаю вас. Не-не-не, отказывайте, коли ласка. У нас с вами просто разные циклы, я так это назову. Не совпадаем циклами. Ну, все добре. Добра, я забыўся, што хацеў сказаць. Не, ну калі казаць сур'ёзна на гэтым камедыйным шоу, Так. дык я лічу, што Расія хутка гамон усё ж такі, не гледзячы ні на што. Я час ад часу займаюся публіцыстыкай, пішу для Будзьмы там некаторыя эсэ. Я читаю, до речі. Вось, і я перакананы, недавно была гадавіна пачатку вайны этой дзікай, і я перакананы ў тым, што ніякіх падставаў для гэтага ідэатызму не было. І тое, што гэта развязалі, гэта ну пачатак канца імперыі нарэшце. І мы бачым, не гледзячы на ўсе там страты, на ўсе ахвяры, на весь гэты жах, мы гэта бачым, як вельмі хутка сур'ёзна. Украіна пазбаўляецца ад гэтых всіх залежнасцяў расійскіх. У тым ліку ад Пушкіна, Лермонтова, Толстога і ўсяго гэта, што просто дзесяцігоддзямі было навязанае і тое самае, што мы вучылі, хаця навошта это. Ніхто не ведае Фрыдриха Дюренмата ці там, напрыклад, Генрыха Бёля, а все ведаюць чамусьці Толстога і Достоевскага. Ну это же абсурд. Я зразумеў, чаму канцлер. Ну вось, ну і мне здаецца, што это абсурд, ён вельмі хутка паскорыць развал этой імперыі, і я спадзяюся, што жыць в это время прекрасное давядзецца нам таксама з вами. Хотелось бы. Так. Гутаркі даўно не выходзілі і на жаль за гэты час адбыліся некаторыя падзеі сумныя вось і таму гэты выпуск гутарак мы хацелі бы скончыць словамі Мікіты Мелказёрава давайте беларусець разам. Так. З вами, як і заўсёды былі і брат Міхась, Павел і наш сябра Лявон Вольскі. Альбо, як би сказав би я, Артурович. Усім дякую.